Сёння наш гость Олесь Михалевич. Добрый день. Добрый день. Олесь нарадзіўся ў 75-м годзе ў Менску ў сям'і навуковых супрацоўнікаў, выпускнік юрыдычнага факультэту БДУ па спецыяльнасці палітолаг-юрыст. Падчас вучобы ў універсітэце ўзначальваў задзіночанне беларускіх студэнтаў, грамадскую арганізацыю, якая абараняе правы студэнтаў. Быў намеснікам старшыні партыі БНФ, дэпутатам Пухавіцкага раённага савету Менскай вобласці, каардынатарам асамблеі дэпутатаў мясцовых саветаў. На выбарах у 2010 годзе быў зарэгістраваны кандыдатам у прэзідэнты. Раніцай 20 снежня пасля дня галасавання арыштаваны па абвінавачанні ў масавых беспарадках. Праз 2 месяцы быў вызвалены пад падпіску аб нявыездзе. Праз тыдзень зрабіў гучную заяву пра катаванне над вязнямі ізалятара і заявіў, што ён быў адпушчаны толькі пасля таго, як даў падпіску пра супрацоўніцтва з КДБ, ад якога ён публічна адмовіўся. Зараз Олесь Михалевич працуе адвакатам. Давайте пачнем фактычна, можа быць, з дзяцінства, з юнацтва, бо мне цікава, як в канцы 80-х людзі з інтэлігентных менскіх сем'яў прыходзілі ў палітыку. Чаму вас гэтая тэма, скажем так, запаліла? Чаму вы сталі палітычна актыўным? Як вы можаце прасачыць сваю гэтую эвалюцыю? Моя маці займалася даследаваннямі генных мутацый чарнобыльскіх дзяцей. Увогуле, да чарнобыльскай аварыі займалася даследаваннем генетыкі чалавека. І я бачыў все тыя несправядлівасці, бачыў выгнаных дзяцей на першамайскія дэманстрацыі там 86-м. Гэта все ў сям'і вельмі актыўна абмяркоўвалася. Бацька быў класічным прадстаўніком пакалення шестидесятнікаў. Гэта значыць вельмі дэмакратычным, вельмі за дэмакратычныя каштоўнасці. І для мяне было абсалютна натуральна, што я хацеў нейкіх зменаў, я быў тым, хто выступаў за змены. Плюс да гэтага мая сям'я была ў абсалютнай меншасці тых, хто выйграў на распадзе Савецкага Саюза. Мая маці пачала ездзіць за мяжу, яна не была ў камуністычнай партыі, і першы яе замежны выезд адбыўся в канцы 80-х. Бацька дастаткова добра стаў зарабляць, таму што у яго было вельмі шмат рацыяналізатарскіх прапановаў, яму пачалі плаціць дастаткова вялікія грошы. Карацей, для мяне распад Савецкага Саюза, у тым ліку для маёй сям'і у матэрыяльным плане, быў чымсьці вельмі пазітыўным, паспяховым і класным. Маці пачала прывозіць з замежжа вельмі шмат чаго, пачала зарабляць вельмі вялікія грошы на супрацы з замежнымі навукоўцамі. Ну, а я рос у такой атмасферы таго, дзе абмяркоўваліся і сталінскія рэпрэсіі, і курапаты, і ўсё гэта адбывалася на маіх вачах. Мая старэйшая сястра ўдзельнічала ў талацэ. Мая маці вельмі добра была інтэгравана з акадэмічным асяродкам, частка якога стварала Беларускі народны фронт. Карацей, я быў проста ў эпіцэнтры падзеяў. Для мяне гэта было вельмі натуральна, што я ў гэтым всім пачаў удзельнічаць. І натуральна, што, значыць, такі студэнт актыўна ўключаецца ў студэнцкае жыццё. Цікава для нашых, асабліва маладзейшых гледачоў, патлумачыць, што гэта было, што рабіла гэта беларускае адзіночае студэнтаў, якія былі рамкі дазволенага, ці праводзілі там нейкія мітынгі, забастоўкі, нейкія байкоты там выкладчыкаў. Карацей, чым займалася студэнцкая актыўнасць у тыя часы? Яшчэ да майго паступлення ва ўніверсітэт Адзіночанне беларускіх студэнтаў зрабіла пратэсты супраць выкладання гісторыі КПСС і адмяніла мне ад выкладання гісторыі КПСС у Беларускім дзяржаўным універсітэце. Калі я ўжо стаў студэнтам Беларускага дзяржаўнага універсітэта, у нас было памяшканне, якое нам засталося пасля камсамола у галоўным корпусе БДУ. Мы мелі магчымасць рабіць як нейкія акцыі ў галіне пратэстаў, так і канцэрты беларускамоўных бардаў, канцэрты, розныя, скажем, культурніцкія мерапрыемствы. Мы мелі па сённяшніх варунках, мы мелі поўнае спрыянне адміністрацыі, проста мы інфармавалі, тады нам патрэбна заля, мы робім такое мерапрыемства. Можна сказаць, што быў зорны час, калі можна было адстойваць правы студэнтаў, тым ліку і сацыяльныя. Я непасрэдна хадзіў, як першакурснік, мог спакойна прыйсці да прарэктара БДУ па
навучальнай працы і сказаць, што, напрыклад, для тых студэнтаў, тых абітурыентаў, якія паступаюць у БДУ, завышаныя кошты за інтэрнат, і калі ласка іх зрабіце, каб яны былі ніжэйшыя. І прарэктар БДУ праз 3 хвіліны падпісваў загад аб тым, што кошт за пражыванне для абітурыентаў паніжаецца там в 10 разоў. Як от вас успрымалі в шырокім сэнсе выкладчыкі, рэктарат, як такіх назойлівых, прыставучых студэнтаў, якія ўсё лезуць з нейкімі патрабаваннямі, ці як пэўным сэнсе саюзнікаў, бо яны таксама за дэмакратыю, ці былі нейкія напружаныя адносіны? Не было напружаных адносін, былі вельмі канструктыўныя адносіны. Калі я атрымаў першую сваю, скажам так, адміністратыўную судзімасць, мяне выклікаў дэкан факультэта і сказаў, што слухай, Алесь, ўсё, што табе патрэбна, памяшканне для навуковых канферэнцый, памяшканне для нейкіх лекцый вядомых людзей. Калі ласка, ты ўсё маеш, калі ласка, не займайся несанкцыяніраванымі акцыямі, а ўсё астатняе... Гэта судзімасць была адміністратыўная... 93 до Лукашэнкі. Ну-ка, раскажыце, за што маглі судзіць до Лукашэнкі? До Лукашэнкі маглі судзіць, напрыклад, мы рабілі святкаванне 50-х угодкаў Саюза беларускай моладзі. Гэта была арганізацыя, створаная падчас акупацыі, але пры гэтым эта арганізацыя была беларускамоўная, якая прапагандавала белы сцяг і каштоўнасці. І зразумела, для таго часу, калі ўсё, што было пад акупацыяй, лічылася звышфашыстоўскім, гэта было непрымальна для значнай часткі грамадства. Пасля першая акцыя, ўжо калі Лукашэнку абралі, была арганізавана таксама ў тым ліку з адзіночаннем беларускіх студэнтаў. Гэта была фармальна акцыя падтрымкі, таму што Лукашенка, калі ішоў на прэзідэнцкія выбары, абяцаў, што цэны ніколі не будуць павышацца. І праз пару тыдняў пасля таго, як стаў прэзідэнтам, павысіў некалькі разоў цэны на хлеб і малако. І мы выйшлі і вывелі некалькі тысяч студэнтаў пад лозунгам «Новым цэнам наша да». Дзякуй прэзідэнту за хлеб і малако, і паказваючы, што студэнты не змірыліся, што студэнты не пагадзіліся з тым, што Лукашенко стаў прэзідэнтам, і што мы будзем яго кантраляваць і будзем ўсё роўна арганізоўваць пратэсты. Мы ўжо падышлі да 94-го года. Здаецца, зразумела, як вы ставіліся да Лукашэнкі, але за каго былі тады вашы сімпатыі падчас гэтай выбарчай кампаніі? Ці гэта выражалася толькі в нейкай маральнай падтрымцы, ці вы, як уже палітычна актыўны чалавек, удзельнічалі ў нейкіх працэсах у 94-м? Фактычна, ў дзень свайго 18-годдзя, у 93-м годзе, я ўступіў у партыю БНФ. Я падаў заяву, я быў сябрам БНФ адраджэння, грамадскага аб'яднання і партыі БНФ фактычна з першага дня яе заснавання. І я быў членам выбарчай камісіі ад партыі БНФ у адным у Менску, у савецкім раёне, у камісіі, дзе камісія знаходзілася ў фінансава-эканамічным тэхнікуме, цяперашнім фінансава-эканамічным каледжы. Мая сімпатыя, безумоўна, была на баку Зянона Пазняка. Дарэчы, вяртаючыся да маёй сям'і, калі я прыйшоў 18-гадовы хлопец і сказаў: бацькі, у нас у кватэры будзе зарэгістравана афіцыйна першасная арганізацыя партыі БНФ. Мне трэба, каб вы пайшлі да натарыуса і пагадзіліся на гэта. Маі бацькі сказалі: ну добра, калі трэба ісці да натарыуса, прыйшлі да натарыуса і падпісалі, што яны пагаджаюцца, каб на маёй кватэры была першасная арганізацыя партыі БНФ. То бок, я вельмі актыўна ў гэтым удзельнічаў, быў членам выбарчай камісіі, актыўна збіраў подпісы за Зянона Пазняка, сабраў мінімум некалькі сот подпісаў, абышоў практычна весь свой мікрараён, гэта так званая Камароўка насупраць камароўскага рынка, абышоў і рабочыя інтэрнаты, ведаў, дзе больш высокая падтрымка, дзе менш падтрымка. А большасць камісій, дзе я ўдзельнічаў, была так ці інакш ці за Зянона Пазняка, ці за Станіслава Шушкевіча. І вось з улікам і вашых сямейных адносінаў, і актыўнасці студэнцкай, і потым актыўнасці БНФ, ці было для вас все гэта шокам, то, што адбылося ў 94-м годзе? Маю на ўвазе пэўнае кола нашых сацыяльных сувязяў, знаёмстваў, зараз ужываюць значэнне бурбалка, не абавязкова гэта, але мы жывем сярод такіх людзей, якія маюць адны погляды, і раптам атрымліваем вынікі выбараў іншыя. Для вас гэта было шокам?
Не, для мяне гэта не было шокам. Я разумеў, што Кебіч і Лукашенко з'яўляюцца фаварытамі гэтай выбарчай кампаніі. Хаця ў мяне на выбарчай камісіі Зенон Пазняк плюс Станіслаў Шушкевіч набралі разам большасць. Я, дарэчы, таксама да гэтага спрычыніўся. Я у тым ліку хадзіў са скрыняй па так званых нямоглых, хто не мог прыйсці. Ну і хіба з маёй скрыні там абсалютная большасць галасоў была за Зенона Пазняка. Тады я даведаўся, як працуе адміністратыўны рэсурс, бо я на той момант быў гэтым адміністратыўным рэсурсам. Бок вы пераконалі людзей галасаваць за кагось? Я думаю, што калі я прыходзіў з настаўнікам фізкультуры, які быў таксама за Пазняка, мы размаўлялі па-беларуску, у нас быў чырвона-белы значак, большасць людзей разумела, за каго трэба галасаваць, хаця мы, натуральна, ні на каго не ціснулі, і там была адна жанчына, якая захацела прагаласаваць за Дубко, кандыдата ад аграрнай партыі, яна спакойна прагаласавала, ёй ніхто не сказаў ніводнага слова, але тыя, хто вагаліся, хто запытваліся там, як бы ім рабіліся празрыстыя намёкі, і яны галасавалі так, як трэба. І вынікі выбараў, кажаце, не сталі для вас шокам. Чаму? Вы лічыце, што вы как бы ведалі ўсё грамадства беларускае? Ці абапірались на нейкія сілагічныя дадзеныя, якія тады яшчэ былі не настолькі дакладныя? Скажем так, я разумеў, што у Пазняка шансаў стаць прэзідэнтам дастаткова мала, але трэба зрабіць максімальна добры вынік. Я разумеў, што няма кандыдата прымальнага для большасці грамадства. І я разумеў, што ў Лукашэнкі вельмі вялікая падтрымка, і колькасць тых людзей, якія былі незадаволены карупцыяй, якія спадзяваліся. У нейкім сэнсе 94 год гэта беларуская рэвалюцыя, якая істотна змяніла сітуацыю. Трэба памятаць, што фаварытам той гонкі быў Кебіч. Быў Вячеслав Кебіч, які быў прэм'ер-міністрам, які пад сябе фактычна рабіў гэтыя выбары і вельмі глыбока памыляўся ў сацыялогіі. Так? І Лукашенко гэта быў такі кандыдат ад народа. Большасць грамадства не была гатовая да незалежнасці. Яна не была гатовая да так званай разрыву гаспадарчых сувязяў. Я бачыў, што адбываецца істотнае збядненне грамадства, што нават Менск вельмі незадаволены. А трэба памятаць, што Менск ўсё ж такі галасаваў нашмат больш ідэалагічна і ідэйна. І галасы і за Пазняка, і за Шушкевіча. Тады яшчэ быў Геннадзь Карпенка, якога не зарэгістравалі, якому не ўдалося стаць. І я бачыў дастаткова шмат адэкватных людзей, якія хацелі галасаваць за Карпенка, напрыклад, але галасавалі па выніках за Пазняка ці за Шушкевіча. Просто я бачыў агульную атмасферу ў грамадстве. І, канешне, калі быў абвешчаны другі тур, у другім туры я ўжо не хадзіў са скрыняй, мы ўжо рабілі дастаткова тое, што магчыма для таго, каб выбары не адбыліся, але дастаткова рана, ўжо можа да 14-15 гадзін дня выбараў, ужо было вядома, што другі тур адбыўся, і мы разумелі, што Лукашенко стаў прэзідэнтам. І калі потым пачалося ўсё, што ён пачаў рабіць, там 95-96 год, па-вашаму, дзе тая кропка, калі гісторыя Беларусі магла пайсці па-іншаму? Многія, перш за ўсё, кажуць пра процістаянне з Верховным Саветам у 96 годзе. Ці вы згодны з гэтым? Безумоўна, гэта 96 год. Трэба узгадаць тыя выбары ў Верховны Савет. Тады Лукашенко сказаў геніяльную фразу: «Не пайду галасаваць, усё роўна падмануць». І ён заклікаў, ён ставіў на тое, каб выбары не адбыліся, каб парламента ўвогуле не было. Парламент усё роўна быў абраны. Я тады дапамагаў Владзіміру Несцеру, які вылучаўся супраць аднаго з кіраўнікоў камуністаў Сергея Калякіна. Трэба, дарэчы, сказаць, што Сергей Калякін быў кіраўніком савецкай раённай адміністрацыі горада Менска, савецкага раёна, а я быў непасрэдна членам выбарчай камісіі, якога пагадзіўся вылучыла партыя БНФ, але ўсіх, каго вылучыла партыя БНФ, все былі прыняты ў камісіі. То есть это былі іншыя часы, калі была сапраўды ў камісіях былі розныя людзі, розных палітычных поглядаў. І 96 год гэта быў, на мой погляд, кропка, назовем так, той момант, калі былі шансы дастаткова лёгка выправіць сітуацыю і вярнуць Беларусь да канкурэнцыі палітычных эліт. Я не думаю, што была магчымасць істотна змяніць грамадства і зрабіць так, каб беларускае грамадства стала прозаходнім, пагадзілася на блізкую супрацу з Еўрапейскім Саюзам.
Але па меншай меры можна было захаваць канкурэнцыю палітычных эліт. Але на той момант непрыняццё камуністаў з нашага боку, напрыклад, з боку БНФ было настолькі моцным, бо мы супрацьстаялі камуністам. Дзве рэальна існуючыя партыі, якія дзялілі паміж сабой другі тур, у тым ліку ў Менску, былі партыя камуністаў і БНФ. Выйсці ў другі тур, маючы скансалідаваны працэнт галасоў адных і другіх, было вельмі лёгка. Так, напрыклад, супраць Калякіна, аднаго з самых вядомых і моцных камуністычных дзеячоў, супрацьстаяў кіраўнік моладзевай фракцыі БНФ Уладзімір Несцер, на той момант нікому не вядомы, які абсалютна спакойна з ім выходзіў у другі тур. Ну, але на тых выбарах 95-го года, якія сфармавалі Верховны Савет 13-го склікання, ніводзін з прадстаўнікоў БНФ не перамог, не трапіў у новы парламент. І некаторыя, як Сергей Наумчык, заяўляюць, што ўжо тады, в 95-м годзе, калі рэферэндум пра мову супадаў з выбарамі, ўжо тады былі фальсіфікацыі, таму не прайшлі прадстаўнікі БНФ. Ваша меркаванне? Фальсіфікацыі, безумоўна, былі. Адміністратыўны рэсурс, як я ўжо распавядаў пра мяне, які хадзіў са скрыняй, ён заўсёды быў. І гэты адміністрацыйны рэсурс мог уплываць на 5, 10, 15% галасоў. Думаю, што ўжо тады можна было дамаўляцца з рознымі элітамі і дзяліць акругі. Дэ-факта Сергей Калякін такі падзел акругаў зрабіў. Ён для сябе выразаў, гэта былі цуды палітычнай геаграфіі, калі все дамы, якія выдаваліся ветэранам, адстаўнікам з Міністэрства ўнутраных спраў, былі ўключаны ў акругу Калякіна, а ўсе рабочыя і студэнцкія інтэрнаты былі ўключаны ў тую акругу, дзе балатаваўся Юрась Беленькі, адзін з лідараў Беларускага народнага фронта. І я думаю, што можна было дамаўляцца кулуарна пра, напрыклад, спрыянне Яўцы. Бо Беленькі перамог на выбарах. Ён набраў больш паловы, ён не набраў больш паловы, або хіба ён набраў нават больш паловы галасоў. Ён з першага разу не хапіла яўкі да 50%, бо тады была выбарчая сістэма, дзе трэба было, каб больш 50% прагаласавала, і 50+1 прагаласаваў за гэтага чалавека. І можна было гэта рабіць. Тое самае можна было рабіць, напрыклад, у Гародні, дзе ад номенклатуры, скажам так, балатаваўся Александр Міленкевіч, які быў пасля нашым лідарам аб'яднаных дэмакратычных сілаў. Так, ці нельга было такія рэчы паміж сабой узгадніць? Я думаю, што, безумоўна, можна. І тут я, напрыклад, з паважаным мной Сергеем Навумчыкам не пагаджаюся, які можа сказаць, што мы тады ўсё рабілі правільна. Можна было кропкава гэтую фракцыю праводзіць. Я думаю, што гэта было магчымае. Проста наш палітычны ўзровень, палітычны досвед на той момант быў настолькі спецыфічны і слабы, што мы на гэта не былі гатовы. Мне здаецца, проста БНФ, магчыма, на тыя гады, з 94 па 95 пераацэньваў свае сілы. І гэта некалькі такіх, я б сказаў, вельмі яркіх прыкладаў. Першы раз, калі ў 94 годзе, калі я даведаўся, што ідзе пазняк, я там прыбегаю да аднаго з кіраўнікоў БНФ, намеснік старшыні і таксама дэпутат. Я кажу, трэба, можа, дамовіцца з Шашкевічам, з Карпенкам. Ён кажа, не ўдасца. І што, Зенон набярэ, я кажу, Зенон не выйграе. Ён кажа, Зенон набярэ 40%, гэта будзе вельмі важна для далейшай дзейнасці. Зенон пазняк набраў 12,9%. Калі мы вяртаемся да 94-го, ці вы згодныя, што была пераацэнка свайго ўплыву і сваіх магчымасцяў з боку БНФ? Згодна, што была пераацэнка, але БНФ быў магутнейшай палітычнай партыяй. За БНФ заўсёды, за кандыдатаў БНФ галасавала больш людзей, чым галасавала за Пазняка, як за кандыдата на прэзідэнцкіх выбараў. Я не памятаю дакладную статыстыку, але хіба што з першага тура тады, в 95-м годзе, за кандыдатаў ад БНФ і ад кааліцыі, якую прадстаўляў БНФ, бо там была таксама сялянская партыя, аб'яднаная дэмакратычная партыя, не, аб'яднаная дэмакратычная, што тады асобна. Яна яшчэ не так называлася. Да. За кандыдатаў ад кааліцыі БНФ сумарна было пададзена там з 1 мільён галасоў. Так? Для Беларусі, дзе ўсяго гэтых выбаршчыкаў было 7 мільёнаў, гэта была грамадная колькасць. І памылкай, безумоўна, было тое, што мы не працавалі базавыя кропкі, дзе можна было гэтых кандыдатаў праводзіць. Напрыклад, у другі раз на давыбарах Зенон Пазняк уже пайшоў не па Менску, а па Смаргоні. І думаю, што калі б ён адразу пайшоў па Смаргоні, сітуацыя таксама магла пайсці троху інакш. Так? Бо заўсёды на давыбарах абірацца заўсёды троху складаней, чым з першага раза. Так?
я думаю, што заўсёды пытанне проста ў якасці палітычнай эліты. Беларусі не было дзе гэтую палітычную эліту вучыць. У Беларусі было вельмі мала выбараў. Мы памятаем, што дэ-факта з 90 па 94 ніякіх выбараў не адбывалася. А за гэты час, калі паглядзець, в той жа Украіне ўжо там пературбацыі адбываліся, і адпаведна былі і паліттэхнолагі, была лепшая сацыялогія. Было, скажем так, палітычная эліта была лепш падрыхтаваная. І вось гэты самы, так сказать, паваротны 96 год, то, што ў выніку ў Верховным Савеце не апынулася нікога з БНФ, по-вашаму, і стала вырашальнай, скажем, момантам для таго крызісных дзён, калі Верховны Савет павёўся недастаткова вырашальна, недастаткова смела? У тым ліку гэта стала, таму што як бы унутраная палітычная камунікацыя, размовы, пераконванне, тое, што рабіла дэпутацкая апазіцыя БНФ у 12-м скліканні, з 90 па 95, гэта вельмі істотная праца. Я ведаю, колькі размоваў, колькі было выпіта розных алкагольных напояў з кандыдатамі, з дэпутатамі ад іншых фракцый, колькі было праведзена кулуарных размоваў. Беларуская незалежнасць і большасць галасоў за незалежнасць, за сімволіку, яна таксама не взялася з ніадкуль. Гэта было таксама папярэдня сур'ёзна праведзеная праца. Так? І, безумоўна, калі у нейкай партыі, у грамадстве ёсць падтрымка на мільён галасоў і ніводнага чалавека ад гэтай партыі пасля няма в парламенце, ну гэта для любога падобнага парламента гэта велізарная праблема. І вось ваш далейшы вопыт БНФ, ваша кар'ера, вы сталі пэўны час намеснікам і нават вылучаліся на старшыню, але вас не выбралі. Як это было? Гэта было вельмі падобна, як калі Вінцук Вячорка балатаваўся на старшыню партыі БНФ, Зенон Пазняк набраў на пару галасоў больш, але не набраў тых 50% плюс аднаго голаса. Было тое самае, калі я балатаваўся ўжо супраць Вінцука Вячоркі, і ані Вінцук, ані я не набралі 50% плюс адзін голас, хаця Вінцук набраў троху больш. І тады Лявон Баршэўскі, на той момант вельмі аўтарытэтны дзеяч і адзін з кіраўнікоў БНФ, сказаў, што ён гатовы быць кампраміснай фігурай, ну але кампраміс ён разумеў троху па-свойму, як тое, што ён цалкам ажыццяўляе сваю палітыку, не ўзгадняючы гэта з двумя намеснікамі, якімі застаўся я і стаў я і Юрась Губарэвіч. Якім гэта годзе было просто? Гэта быў хіба што 2006 год, это быў 2006 год. І для мяне, а можа это і 2008, напэўна, уже 2008 год. І для мяне гэта все закончылася тым, што я быў выключаны за публічную крытыку кіраўніцтва БНФ. Хачу заўважыць, што публічная крытыка забаронена толькі ў фашысцкіх і камуністычных партыях. Это дастаткова нармальна, што чалавек можа выказваць нязгоду з нейкімі унутранымі працэсамі ў партыі. Увогуле, камусьці зараз дастаткова, ну, скажем так, нечакана, а можа і дзіка прагучыць, што адзін з лідараў БНФ быў выключаны з дэмакратычнай партыі за публічную крытыку нейкіх кіраўніцтва этой партыі. Але гэта вельмі звычайная з'ява. Калі людзі, якія у старэйшае пакаленне ў БНФ, это былі тыя людзі, якія супрацьстаялі камуністычнай партыі, то адзіная мадэль, якую яны ведалі, это была мадэль камуністычнай партыі. У нейкім сэнсе, як калісьці сказаў Чарнамырдзін, расійскі прэм'ер, што не будуем, ўсё роўна райком КПСС атрымліваецца. І, безумоўна, унутры БНФ, напрыклад, было дастаткова шмат адстаўных афіцэраў. Афіцэры савецкай арміі гэта былі людзі, якія так ці інакш абавязаны былі быць у камуністычнай партыі. Яны праходзілі школу камуністычнай партыі. Гэта былі вельмі, скажем так, вельмі часта і адукаваныя і арганізаваныя людзі. Ну, але як бы не было адкуль узяцца дэмакратычнай культуры, не было дзе гэтаму ўсяму навучыцца. Плюс мы мусім разумець, што Зенон Пазняк гэта чалавек з аўтарытарнымі тэндэнцыямі, безумоўна, для якога заўсёды было меркаванне яго і няправільнае.
І няма чаго здзіўляцца, што ў партыі, нават дэмакратычнай партыі, якая спрабавала будаваць незалежную дэмакратычную Беларусь, падобнае стаўленне, безумоўна, таксама было, і падобныя рэчы былі зразумелыя, скажам, забарона ці выключэнне кагосьці за публічную крытыку. Праз некаторы час з'езд партыі БНФ адмяніў гэтае рашэнне. Я быў афіцыйна вернуты ў партыю БНФ, Але асадачак у вас застаўся, але праз некаторы час я прыпыніў сваё сяброўства. Уже сам добраахвотна. Сам добраахвотна прыпыніў сваё сяброўства. І мы паступова падыходзім, можа быць, да адных з важных, найважнейшых эпізодаў вашага жыцця. Гэта прэзідэнцкія выбары 2010 года, дзе вы былі кандыдатам прэзідэнты. Чаму вы вырашылі туды пайсці і чаго вы хацелі дабіцца сваім кандыдацтвам? У мяне была вельмі добрая каманда, у мяне была вельмі добрая праграма, якую сёння можна знайсці ў інтэрнэце. І ідэя была дастаткова простая. Я падтрымліваў Александра Меленкевіча як лідара аб'яднаных дэмакратычных сіл, нават пасля таго, як ён гэты статус на кангрэсе страціў. Я лічыў, што з ягоным палітычным капіталам яму трэба далей балатавацца абавязкова, бо ён быў пазнавальны, і мы ўзгадаем 10-й год, велізарныя чэргі, каб падпісацца за кандыдатаў у прэзідэнты, так, па Менску, на пікетах, так. Калі б Меленкевіч тады балатаваўся, гэтыя чэргі падпісацца за яго былі б яшчэ больш. І гэта было б вельмі істотна. Але Александр Меленкевіч вырашыў, што ён на тых выбарах не пойдзе. А я на той момант ужо заявіў пра тое, што іду у прэзідэнты, буду вылучацца. Ідэя, як яшчэ раз падкрэслю, была ў тым, што я збяру 100 000 подпісаў, зарэгіструюся кандыдатам у прэзідэнты і пасля прыгожа здымуся пад Александра Меленкевіча, каб яго ўмацаваць, ягоны аўтарытэт. На жаль, гэта не атрымалася. Я быў зарэгістраваны кандыдатам у прэзідэнты, я сабраў 100 000 подпісаў, але здымацца пад кагосьці з тых кандыдатаў, якія там былі, я не разглядаў такой магчымасці. Ёсць такое абавязковае пытанне, якое задаюць усім кандыдатам прэзідэнта. Іх было 10, нагадаю, у 2010 годзе. Вы сапраўды сабралі 100 000 подпісаў? Я сапраўды сабраў 100 000 подпісаў. У мяне была вельмі моцная група ў рэгіёнах на ўзроўні абласных і вялікіх абласных гарадоў, вялікіх гарадоў у розных абласцях, ад Ліды, Мазыра па Магілёў, Віцебск, Гародню і так далей. І якби вельмі разгалінаваная, у меня была 2300 зборшчыкаў подпісаў, это вельмі вялікая колькасць зборшчыкаў. І тое, што пасля Лукашенко вырашыў зарэгістраваць усіх, гэта было ягонай, у тым ліку хіба што і тых, хто не сабраў, хто проста подпісы ксерыў. Гэта была вельмі вялікая памылка Лукашэнкі, бо ён быў упэўнены, што мы перасварымся. Дарэчы, гэта была такая самая памылка, як рэгістрацыя Ціханаўскай у 2020. Ён думаў, што я іх зарэгіструю, яны аблажаюцца. Яны праваляцца, яны пакажуць сваю няздатнасць, атрымалась наадварот. 2010 год – гэта момант, калі людзі адчувалі вартасць свайго бюлетэня. Яны мелі выбар, яны мелі каго выбіраць, яны адчувалі, што калі не Лукашенко, то ёсць з каго выбіраць. Пасля таго, дарэчы, пасля 10-го года гэтая фраза «калі не Лукашенко, то хто?» больш не гучала ніводнага разу. Таму што 10-й год паказаў, што калі не Лукашенко, то ёсць вялікая колькасць цудоўных кандыдатаў, з якіх можна выбіраць. Вы кажаце, што вот вы не перасварылись, але все-таки былі кандыдаты, напрыклад, Саннікаў, які відавочна лічыў сябе, скажем, асобнай ад этой астатняй групы. Але ён набраў найбольш галасоў пасля Александра Лукашэнкі. Так? Ён быў фаварытам гэтай гонкі. І калі б выбары сапраўды, падлік галасоў сапраўды адбываўся, я абсалютна ўпэўнены, што ў другім туры быў бы Саннікаў з Лукашэнкам. Так? Хто бы з іх пасля перамог, гэта іншая гісторыя, але якби, і гэта цудоўна, што былі настолькі моцныя кандыдаты. І адміністрацыя прэзідэнта і людзі ад Лукашэнкі, яны называлі, што там два іх асноўныя праблемы – гэта дыпламат і паэт. Так, дыпламат гэта быў Андрэй Саннікаў, паэт гэта быў Владзімір Некляеў. Гэта былі тыя людзі, якія былі фаварытамі, прытым Саннікаў набраў істотна больш галасоў, нягледзячы на тое, што ў Некляева фінансавая падтрымка і магчымасці былі нашмат большыя. Нібыта менавіта тады на той кампаніі вы прыдумалі канцэпцыю мірных пераменаў. Так, я казаў пра мірныя перамены, я карыстаўся
лозунгам, які Лукашенка вкраў у БНФ, там разам мы Беларусь, там і так далей, так, як бы я казаў і спрабаваў паказаць, што калі можна знайсці выхад з сітуацыі, выйсці з сітуацыі бесканфліктная і такое, якое б задаволіла ўсіх, лепш яго знайсці. Але для гэтага Лукашенка мусіў бы сысці найлепш тады 2010-м. Хаця калі сур'ёзна, то я ўпэўнены, што яму трэба было бы проста і не балатавацца ў прэзідэнты ніколі. Але тады мала хто памятае ўжо, но гэта таксама быў разгар такой міні-лібералізацыі. Праходзілі пікеты, вось не было ніякага ў большасці ўражання, што адбудзецца тое, што адбылося 19 снежня пасля, так сказаць, выбарчага дня, калі большасць кандыдатаў прэзідэнтаў захапілі, арыштавалі і калі схапілі каля 700 чалавек на плошчы. Вы чакалі такога? Не, я, безумоўна, такога не чакаў. Дакладней, я чакаў, што могуць быць арышты, я чакаў, што могуць пасадзіць людзей на суткі, але я, безумоўна, не чакаў таго, што будзе велізарная крымінальная справа, ну, велізарная, па цяперашніх мерках маленькая крымінальная справа на 40 чалавек, так? Я, безумоўна, гэтага не чакаў. І трэба сказаць, што гэта было абсалютна не ў інтарэсах рэжыма, таму што было поўнае прызнанне захаду. Заходнія выбары адбываліся ў другой палове снежня. Калі б амбасадары збольшага былі ў сябе на вакацыях ужо па сваіх краінах, так? Калі б яны вярнуліся 5-7 студзеня 2011 года і да таго часу павыпускалі бы ўсіх людзей з сутак, якія былі арыштаваны на плошчы, Лукашенка бы захаваў всю супрацу з захадам, все было бы business as usual. Бізнес, як заўсёды, працягваўся бы надалей. І я не мог гэтага зразумець, навошта гэта яму было патрэбна. Думаю, што проста вось гэтыя псіхі. І тады, дарэчы, у турме, у ізалятары я зразумеў адну рэч, што я не вельмі надаюся для беларускай палітыкі ў аўтарытарныя часы, таму што я спрабую ўсё падлічыць як шахматыст, як чалавек, які пралічвае розныя хады і пралічвае розныя хады з гледзяшча інтарэсаў людзей. А беларускую сітуацыю трэба разглядаць псіхіатрам. І ў гэтым плане ваша размова са Шчыгельскім, на жаль, можа даць нашмат больш тлумачэнняў, чым размова з такім чалавекам, як я, які з'яўляецца палітолагам, юрыстам, доктарам сацыяльных навук, які можа прадбачыць розныя рэчы з гледзяшча інтарэсаў, але што датычыцца таго, каб прадбачыць псіхалагічны там ці псіхіятрычны стан нейкага чалавека, ну, з гэтым у мяне, як аказалось, ёсць пытанні. Ну, то бок, да, шахматыст ведае правілы гульні, якія нельга, так сказаць, парушаць, і адбываецца ўсё на гэтай дошцы. І па якіх, дарэчы... А тут бярэ нейкі іншы шахматыст этой дошкай і б'е яго па галаве. Або насаджвае гэтую дошку на голову, так? І, ну, і, безумоўна, для мяне было дзіўна, бо я быў упэўнены, што пры тых правілах, бо медыа былі падкантрольныя Лукашэнку. Роля інтэрнэта ў 2010 годзе ўжо была значная, але яна была і блізка не такая вялікая, як у 2020 годзе або цяпер, так? І я думаю, што пры тых умовах Лукашенка, хоць у першым туры, хоць другім, але ён меў магчымасці, все магчымасці перамагчы, але сам факт таго, што ён пакажа, што ў грамадстве ёсць істотная падтрымка іншых кандыдатаў, а мне тады сацыялогія паказала 4,5%, у Саннікава гэта былі дзесяткі процентаў, то есть это як бы сам факт таго, што ён з першага тура мае праблемы з тым, каб перамагчы, для яго ўжо было нейкім сур'ёзным выклікам. 10 января, когда меня перевели из следственного изолятора МВД, из Володарки, назад в Американку, меня выволокли люди, те же самые люди без опознавательных знаков, в камуфляже, в масках, выволокли из камеры, одели сзади наручники, подняли эти наручники так, что мое лицо ударялось об бетонный пол, спустили меня по винтовой лестнице в отдельное помещение, начали поднимать руки так, что хрустели кости, и при этом требовать, чтобы я пообещал, что буду исполнять все, что мне говорят сотрудники Комитета госбезопасности. И это остановилось, эти руки поднимали настолько высоко и так долго, пока я не сказал, что да, я буду все исполнять.
Напэўна, адна з самых вядомых прэс-канферэнцый у гісторыі Беларусі, як мне падаецца, то бок нагадаю нашым гледачам абставіны. Вас вызваляюць з СІЗА КДБ пад падпіску аб невыездзе, і праз тыдзень, я памятаю, як гэта сэкрэтна было абстаўлена, калі казалі вашы калегі: ну вось Алесь Михалевич даст одну прэс-канферэнцыю. А пра што? Ну там пабачыце, нешта цікавае будзе. Мы прыходзім на прэс-канферэнцыю, вы заяўляеце такое вось пра катаванні і пра тое, што вас вымусілі даць распіску пра то, што вы будзеце агентам КДБ, і вы зараз разрываеце гэтую дамоўленасць вось пры людзях. То бок зараз 100 разоў, напэўна, узгадваючы гэты варыянт, вы лічыце, што па-іншаму немагчыма было адтуль выйсці? Выйсці было, безумоўна, магчыма, толькі нашмат пазней, істотна пазней. Мне казалось пра тое, што я атрымліваю крымінальны артыкул і сяжу дастаткова доўга, калі я гэтага не зраблю. Думаю, што на той момант я зрабіў, безумоўна, так, як трэба было зрабіць. Я выйшаў і я заявіў пра катаванні, заявіў пра тых людзей, якія ў ізалятары над намі здзекаваліся. Это, дарэчы, не былі супрацоўнікі следчага ізалятара, гэта былі спецыяльна навучаныя людзі. Я да гэтага часу перакананы, што гэта была прыватная ахова Лукашэнкі. І пасля гэтага гэтыя людзі з ізалятара зніклі. Пра гэта пацвярджаў і Анатоль Лябедзька, і Аленевіч, палідзняволены. Гэта пацвярджалі практычна ўсе, хто на той момант знаходзіліся. Я думаю, што гэта адна з тых пазітыўных рэчаў, вельмі сур'ёзных, класных рэчаў, якія я зрабіў у сваім жыцці. Але людзі з 24-го года могуць не зусім разумець, як это так, вы на волі далі прэс-канферэнцыю, такую, ну, скажем, вельмі сенсацыйную, шокавую, і пасля гэта вас зноў не схапілі, не пасадзілі назад. Для сістэмы гэта быў настолькі, ну, вы правільна сказалі пра адносную лібералізацыю перад выбарамі 10-го года. Яны зноў спрабавалі гэтую лібералізацыю неяк адкатаць там, і быў вельмі важны момант, што я заявіў пракуратуру. Я напісаў в пракуратуру і выслаў, зарэгістраваў заяву аб гэтых катаваннях. Я заявіў, што я гатовы даваць паказанні, гатовы ўдзельнічаць, апазнаваць гэтых людзей. Ну і пракуратура і вся дзяржаўная сістэма завісла. Яна праз некаторы час адвісла, калі яны выдалі па тэлебачанні ў прайм-тайм фільм з маімі размовамі з аператыўнымі супрацоўнікамі КДБ, які павінен быў мяне кампраметаваць, хаця это была вельмі смешная кампраметацыя, таму што я сидзеў у страшэнным швэдры, лысы, ну так, як павінен, у прынцыпе, выглядаць звычайны зэк, ну і піў гарбату з аператыўным супрацоўнікам, чый голас там змяняўся. Яны, то бок, сістэма не ведала, што са мной рабіць. На мяне спрабавалі выходзіць. Па-першае, за мной быў пастаянна вонкавае назіранне. За мной хадзілі некалькі чалавек. Я быў пад пастаянным даглядам. Ясна, што мои мабільныя тэлефоны слухаліся, вся сістэма працавала, каб штосьці са мной зрабіць. Ну і наколькі я ведаў, наколькі я разумеў, все ідзе да таго, каб мяне не адпомсціць і далей пасадзіць назад. На той момант маім асабістым ворагам і чалавекам, які мне перадаваў прывітанні і там, ну, прывітанні з пагрозамі, быў кіраўнік КДБ Зайцаў, які пасля праз некаторы час быў звольнены з усіх пасадаў і хіба што заканчваў сваю кар'еру кіраўніком Космас ТВ. А на той момант гэта быў пасля Лукашэнкі другі па ўплыве самы ўплывовы дзяржаўны чыноўнік і дзяржаўны, як это сказаць, сілавік, так? Кіраўнік сілавога блоку. І я, безумоўна, баяўся. Гэта быў вельмі цяжкі час, калі большасць тых, хто нас будуць глядзець у Беларусі, яны гэта зразумеюць. Кожны шорах, кожны грукат у дзверы, кожны званок у дзверы ты ўспрымаеш як тое, што па цябе прыйшлі. Это было вельмі складана, але я аб гэтым, безумоўна, не шкадую, таму што толькі праўда можа змяніць гэту сістэму і распавесці пра тое, што адбылося. Дарэчы, пасля мяне шмат людзей заявіла аб тым, што іх таксама завербавалі. Яны заявілі пра гэта публічна, яны перасталі супрацоўнічаць. Это вельмі пазітыўна і это вельмі добры механізм, якога ў гісторыі Беларусі да таго не было. Ну і я вельмі рады, што я спрычыніўся да таго, каб паказаць, што так можна рабіць. І выніку вы все-таки вымушаны былі з'ехаць з Беларусі. Гэта адбывалася неяк спакойна, легальна, ці вы таксама нейкімі шляхамі? Гэта адбывалася полулегальна, бо ў мяне быў стары пашпарт, які быў афіцыйна страчаны ўжо. Мой актуальны пашпарт знаходзіўся в КДБ на той момант. І я з'ехаў
праз Расію заехаў ва Ўкраіну і ўжо ва Ўкраіне, а это была Ўкраіна Януковіча, якая вельмі блізка супрацоўнічала з Лукашэнкам. Мне ўдалося за некалькі дзён атрымаць чэшскую візу і пераехаць у Чэхію. Я, безумоўна, удзячны чэшскай дзяржаве за тое, што яна стала для мяне в нейкім сэнсе другой айчынай. У вас уражанне ад гэтага, можа, такой новай формы пратэсту, да? Такі мірны, белы вось гэты пратэст. Што вы скажаце? Я думаю, што герой гэтай кампаніі беларускі народ, які все гэта прыдумаў, все гэта зрабіў, арганізаваў, я ў захапленні. А верыце вы ў тое, што магчыма нешта змяніць без лідера? Ну, лідар беларускі народ, лідар ёсць. Лідар у пратэстаў ёсць. Таму людзей мала хвалявала, якая пазіцыя Ціхановскай. Бо людзі, народ ёсць сапраўдны лідар. Как вы в целом оцениваете последние 4-5 дней в стране? Ну, я думаю, што я апошнія 2 дні скажу, гэта перамога. Ну, і пасля першага дня я скажу, Беларусь ніколі не стане ранейшай. Это новая Беларусь. І цяпер, ну, я просто ўпэўнены, што это перамога. Не боитесь задержания? Ну, як бы, ці я хачу, каб мяне затрымалі, не хачу. А ці баюся, не баюся. І вось наступіў 20-й год. Як сёння вам глядзіцца гэта відэо, што гэта перамога? Ясна, што такое слово можна ўспрымаць в любым, скажем, філасофскім, але в практычным сэнсе трошкі, можа быць, балюча гэта слухаць зараз? Не, мне не балюча, мне вельмі прыемна гэта слухаць. Я заўсёды думаю пра такія моманты. Перамога, не перамога. Калі узняць з таго свету заснавальнікаў беларускай нацыі, Францішка Багушевіча, Каруся Каганца, тых людзей, якія в другой палове 19 стагоддзя, ведаючы, што ёсць нацыя паміж Расіяй і Польшай, зрабілі беларускі нацыянальны праект, калі ім сказаць, што ў 2020 годзе у Менску сумарна на вуліцах будзе з 500-600 тысяч чалавек, якія будуць пратэставаць пад чырвона-белымі нацыянальнымі сцягамі. Ну, ці гэта перамога? Канечне, гэта перамога. Так, Беларусь, як я сказаў тады, ніколі не будзе ранейшай, гэта новая Беларусь. І я гэта проста называю адкладзенай перамогай. Перамога адбылася, яна будзе зафіксавана. Ёсць нацыя, ёсць незалежнасць, ёсць гарызантальныя сувязі ў беларускім народзе паміж беларусамі, ёсць велізарны ўзровень сацыяльнага даверу паміж беларусамі. Гэта тыя рэчы, якія назаўсёды. Гэта магчыма знішчыць толькі праз фізічнае знішчэнне сотняў тысяч людзей, так? Да якога я вельмі спадзяюся, што Беларусі не дойдзе. А вы ў 20-м годзе вы былі ўжо ў Беларусі і падзеі вы удзельнічалі проста як звычайны шараговы удзельнік. У вас не было спробаў, жадання прыйсці ў гэтыя палітычныя штабы са сваім досведам, са сваім аўтарытэтам, са сваёй палітычнай інтуіцыяй і чым-небудзь дапамагчы? Я казаў пра тое, і ў гэтым відэо я казаў пра тое, што лідар пратэстаў беларускі народ, і мне гэты лідар вельмі падабаецца, і я лічу, што гэты лідар цалкам цудоўна справіўся са сваёй задачай. Гэтыя пратэсты былі вельмі доўгатэрміновымі, яны былі маштабнымі, масавымі. Тое, што ў нас ёсць усходні сусед, які быў гатовы і гатовы ўвесці ў войскі ў любы момант для таго, каб падтрымаць дыктатара, мы разумеем, што для Пуціна звяржэнне Лукашэнкі ў выніку масавых пратэстаў Беларусі гэта начны кашмар. Гэта нейкі жах і это штосьці звыш страшнае, бо трэба памятаць, што Расія трактуе беларусаў як блізкі, а можа быць і адзін народ з расіянамі. Так? І для іх гэта была мадэль, на якую яны ні за што не гатовы былі пагадзіцца. Але гэта частка гісторыі, гэта той момант, пасля якога я магу сказаць, што беларуская нацыя сфармаваная. Тое, што мы рабілі, вяртаючыся да Францішка Багушевіча, праз беларускіх лідараў 20-го стагоддзя, тое, што было зроблена ў 2020-м, гэта беларуская нацыя ёсць, гэта зафіксавана, гэта факт, які адбыўся. І тое, што сёння Ціхановскую прымаюць на вышэйшым узроўні, гэта не толькі пытанне Ціхановскай, это пытанне таго, што заходняя і сусветная палітычная эліта прыняла, што беларусы ёсць як нацыя. Гэта важна, гэта крута, гэта поспех і гэта перамога. Але зноў-такі, гэта вы мысліце катэгорыямі шырока гістарычнымі.
Але людзі, якія жывуць тут і зараз, і якім, можа быць, хацелася б пераменаў ці хаця бы адсутнасці рэпрэсій вось в дадзены канкрэтны момант в Беларусі, ці тым, хто жыве вымушаны жыць за мяжой вяртання на сваю радзіму, як ім глядзець на гэтую перспектыву гістарычную дзесяцігоддзямі і стагоддзямі? Ім, можа быць, хочацца штосьці больш канкрэтнае, што вы адказалі на вот такі больш канкрэтны запыт пра перамогу? Усім бы гэтага, безумоўна, хацелася. Гэта хацелася і чэхам, і славакам у 1968-м. Гэта хацелася палякам в 1980-м. Як бы я, як чалавек з гістарычнай ці з паліталагічнай падрыхтоўкай, вельмі спакойна стаўлюся да гістарычных катэгорый, а кожны асобны чалавек павінен зразумець, як яму прымяніцца ці ўмантавацца, як яму пражыць цікавае і годнае жыццё самім. Так? Для маіх бацькоў у Савецкім Саюзе гэта не былі лепшыя часы. Гэта была унутраная эміграцыя. Яны былі ўвесь час ва ўнутранай эміграцыі, яны былі навукоўцамі, якія займаліся тэхнічнымі ці генетычнымі даследаваннямі ў Савецкім Саюзе, будучы унутры, не ўступаючы ў компартыю, разумеючы, што яны не робяць кар'еры, разумеючы, што яны проста дапушчаны да навуковых даследаванняў, і яны пражылі цікавае і годнае жыццё. Так? І для мяне і я ўпэўнены, для сотняў тысяч ці мільёнаў іншых беларусаў гэта тое самае пытанне. Што мы можам зрабіць на сённяшні дзень, як мы можам гэта пражыць, як мы можам мінімізаваць наступствы. Я, безумоўна, не заклікаю людзей нарывацца, там, сядаць, бо я не веру ў тое, што дадатковая ахвяра нас да чагосьці набліжае. Ахвяраў Лукашенка і так нарабіў. Не толькі Лукашенка, Расія. Ахвяра ў Беларусі нарабіла больш, чым дастаткова. Вы раней, так скажем, актыўна не прымалі ўдзел такім непасрэдна в грамадска-палітычным жыцці вот апошнія гады, але літаральна апошні месяцы вы пачалі даваць інтэрв'ю, вы там прынялі ўдзел у выбарах каардынацыйную раду. Маецца на ўвазе, што вы, па-мойму, больш актыўна сталі ўваходзіць то, што вот называюць, можа быць, эміграцыйнай палітыкай беларусаў в эміграцыі. Гэта нейкі свядомы выбар, у вас нейкая ёсць, скажем, больш канкрэтная мэта? Так, у мяне ёсць больш канкрэтная мэта. Я веру, як адвакат, я веру ў стабільна дзеючыя установы і інстытуцыі. Я веру ў тое, што каардынацыйная рада патрэбна як прадстаўнічы орган. Я веру ў тое, што Ціханаўская як прэзідэнт-элект выконвае вельмі важную функцыю. Я веру ў неабходнасць эміграцыйнага ўрада. Я лічу, што калі гэта ўсё працуе па зададзеных інстытуцыянальных рамках, даруйце за такія прафесійныя тэрміны, гэта ўсё вельмі важна. Гэта выхоўвае беларускае грамадства. Вот мы вяртаемся да 90-х гадоў, калі людзям не было дзе гэтага вучыцца. Дзе мог вучыцца палітыцы Зенон Пазняк, дзе мог вучыцца палітыцы Юрась Хадыка, дзе мог вучыцца палітыцы Сергей Навумчык. У іх не было такіх магчымасцяў. Яны дэ-факта гэтаму ўсяму павінны былі вучыцца у пачатку 90-х на хаду, абсалютна. І калі ёсць магчымасць гэта ўсё інстытуцыялізаваць і зрабіць так, каб людзі маглі праходзіць гэты шлях, каб маглі вучыцца дэмакратычным працэдурам, выпрацоўваць рашэнні, галасаваць, выконваць гэтыя рашэнні, гэта вельмі класна. І таму я ў гэтым удзельнічаю. Плюс для мяне, у мяне быў час, калі я раскручваў сваё адвакацкае бюро. На сённяшні дзень у мяне троху больш часу для таго, каб займацца тым, во што я веру. А я, безумоўна, веру ў Беларусь. І тое, што я сказаў тады на плошчы ці ў гэтым пікеце ў 2020 годзе, я пад кожным словам падпісваюся. Дзякуй, мне здаецца, добрае завяршэнне для нашага інтэрв'ю. Дзякуй вялікі, Алесь, за гэтую шчырую размову. Дзякуй вялікі.